Прывітанне. Мы расскажем вам про свою малую, але такую любую и милую сердцу родиму, агрогородок Щорсы, что тихо пригорнулся до Немана, побач со знакомитой Налибоцкой пушчай. Сённяшнія Шчорсы, хоць і невялікая, тут зараз жывуць каля 600 чалавек, але досыць прыгожае паселішча, дзе ёсць што паглядзець і можна цудоўна адпачыць. Люстэркам хвалі крыкам чаек на мосце Неман прывячае. Тут ціхай, мернаю хадою прайсціся можна над вадою, пабыць з душой у адзіноце, адбыўшы клопат на рабоце, і заглянуць у сутарэнні часоў другога вымярэння. Так писал про щорсовские мясціны наш славный педагог и поэт Янка Паддубіцкі. Як і ў кожным паважаючым сябе беларускім аграгарадку, у нас ёсць школа, дзіцячы сад, бібліятэка, сельскі дом культуры, цэнтр тэатральнай творчасці, які славіцца узорным тэатрам лялек «Шчарсунок». Есть у нас отделение банковских послуг, аптека, амбулатория. 2 магазины, комплексны прыёмны пункт, лясніцтва і паштовае аддзяленне. А земля у нас такая, что глобля прорастая. Пра гэта не дадуць зманіць многія шчорсаўцы, якія плённа працуюць на палетках адкрытага акцыянернага таварыства Шчорсы. Летась падчас жніва з 1 гектара азімай пшаніцы атрымлівалі 65-70 цэнтлераў. Щорсы – мясціна з багатай гісторыяй, самабытнай культурай і вялікай духоўнай спадчынай. Вёска вядомая з далёкай даўніны. Упершыню яна ўпамінаецца ў 1265 годзе. Гэта звязана з заснаваннем Лаўжскага манастыра князем Войшалкам. Пазней Шчорсы з'яўляюцца ў 1471 годзе ў метрыцы Вялікага княства Літоўскага, як уладанне графа Храптовічаў, якім належалі да 1939 года. Шырокую вядомасць амаль па ўсёй Еўропе Шчорсы набылі ў другой палове 18 стагоддзя, дзякуючы дзейнасці Яхіма Літавора Храптовіча. Граф Храптовіч гаспадаркай быў у Еўропе прыклад яркі. Прымяняўся возвароты, павялічваў намалоты, акультурваў сенажаці, а бываючы ў хаце, клапаціўся і аб людзях, навучаў, як лепей будзе. І шчорсаўцы любілі свайго графа. Яны плённа працавалі ў маёнтку, пазней у фальварку Мураванка, гаспадарчым двары, які нагадвае невялікі замак. Хлеб і муку, якую малолі 3 мясцовыя галандскія ветраныя млыны, экспартавалі ў Літву, Брускі, Кёнігсберг, Петербург і многія іншыя гарады Расіі, дзе гэты хлеб быў вядомы пад назвай як шчорсаўскі і каштаваў вышэй за біржавыя цэны. Славіліся Шчорсы і сваімі смачнымі сырамі, якія вырабляліся выключна швейцарскімі майстрамі па толькі ім вядомым арыгінальных рэцэптах. Сыравіну куплялі на шчорсаўскіх малачарнях. Прадукцыю адпраўлялі на продаж далёка за межы бацькаўшчыны. Тут таксама разводзілі племянных жарабцоў, мерыносавых авечак. Дарэчы, яшчэ да Храптовічаў наша мясціна славілася авечкагадоўляй. Каб лёгка пераносіць зімой халады, людзі спецыяльна разводзілі авечак з доўгай поўсцю. Яе некалькі разоў на год счэсвалі, адсюль, паводле легенды, паходзіць старажытная назва вёскі – Шчэрс. Але вернемся ў маёнтак Храптовічаў, дзе працавалі аленя, вадзяная лесапілка, гандлярня, якая, дарэчы, добра захавалася і знаходзіцца ў межах двара нашай школы. Адным з першых на беларускіх землях Яхім Храптовіч ва ўласных маёнтках Шчорсы і Вішнева, а таксама ў арэндных княгневічах адмяніў паншчыну. Задоўга да адмены прыгоннага права. Нездарма галоўны франтон яго сядзібы упрыгожваў лозунг на латыні «Мір і свабода». Гаспадарка Храптовіча была ўзорнай у вялікім княстве літоўскім, а пазней і ў Рэчы Паспалітай, і ў расійскай імперыі. Нездарма ў тыя часы сярод сялян навакольных вёсак бытавала прымаўка «Жыць бы, як у Шчорсах». А Яхім Літавор са славай займаўся дзяржаўнай справай. Быў наш граф, міністр асветы, і нямала дбаў пра гэта. Школу ў Шчорсах адчыніў, каб народ дзяцей вучыў. Школа ў Шчорсах працуе з некаторымі перапынкамі з канца 18 стагоддзя, пасля 1773 года. З 1814 года старэйшы сын Яхіма Храптовіча Адам
Для сялян трыма ўласным коштам буйныя пачатковыя школы ўзаемнага навучання ў Шчорсах і ў Няхневічах. У Шчорсаўскай школе, дзе пачаткамі навукі авалодвалі 256 вучняў розных веравызнанняў, выкладанне вялося па метаду англійскага педагога Ланкастера. Школа лічылася ўзорнай. Акрамя атрымання элементарных ведаў, дзеці вучыліся на старастаў, пісарчукоў і эканомаў. Побач з храмам навукі Яхім Храптовіч узвёў храм душы, царкву святога Дмітрія Салунскага, якая сёння велічна стаіць у цэнтры пасёлка і яшчэ нібы здалёк запрашае наведаць яе. Яна была ўзведзена ў 1776 годзе з цэглы на сродкі графа. На месцы яе драўлянай папярэдніцы, знішчанай пажарам, якая дзейнічала аж 1545 годзе. Яна была пабудавана продкамі Яхіма, Богданом Храптовічем. У той час у храме захоўвалася рукапіснае Евангелие 1582 года, чудотворный образ святого великомученика Дмитрия Солунского 1386 года. У гады Першай светнай войны вежа-званіца была разбурана і больш не аднавілася. У 1960 годзе улады царкву закрылі. Спачатку это памяшканне выкарыстоўваліся як школьная спартыўная зала. Потым, калі ў 1979 годзе пабудавалі новую школу, гэтае памяшканне выкарыстоўвалася як збожжасховішча. Толькі ў 1989 годзе улады царкву аддалі зноў вернікам. Дзякуючы таму, што ў савецкі час яна не перабудоўвалася, наведвальнікі могуць убачыць аўтэнтычныя архітэктурныя элементы. Бываючы ў Шчорсах, нельга абмінуць увагай рэшткі сядзібна-паркавага комплексу Храптовічаў. У цэнтры яго стаяў мураваны прыгажун палац, пабудаваны французскім архітэктарам Якубам Габрыэлем у 18 стагоддзі. Палац у Шчорсах прыпадобны, спалучаў некалькі карпусоў. Верхні паверх цэнтральнага корпуса займала бібліятэка і карцінная галерэя. Перад палацам біў фантан. Ліпавая алея падводзіла да брамы, аформленай у барочным стылі. Лёс палаца стаўся зусім сумным. У гады Першай светнай вайны ён быў спалены, а ў 50-х гадах мінулага стагоддзя зруйнаваны да падмурку. Захаваўся ў Шчорсах і пейзажны парк, помнік садова-паркавага мастацтва другой паловы 18 стагоддзя. Парк мае плошчу каля 40 гектараў, уключае сістэму штучных азёр. У парку расло каля 200 відаў дрэў. Па ліставной гладзі азёр плавалі лебедзі. Для палаца і парку ганарова праходжваліся фазаны. Помніць шчорсаўская брама і Міцкевіча Адама. Нашых шчорсаў далягляды навявалі яму дзяды. Выспявалі той часінай пан Тадевуш і Гражына. Тут, у маёнтку, рос дуб. Паводле падання, пад ім любіў працаваць Адам Міцкевіч. Адсюль яго пачалі называць дубам Міцкевіча. Выстаяў ён да вясны 1998 года, пакуль моцная бура не згубіла. Тым, хто захоча наведаць Шчорсы, ёсць цудоўная магчымасць адпачыць у мясцовай аграсядзібе. І хоць на сённяшні дзень ад былой велічы магутнай сядзібы Храптовічаў, ад некалі магутнага і славутага дуба мала што засталося, а сам пейзажны парк пакуль што нагадвае лесапаркавую зону, усё ж варта сюды прыехаць і палюбавацца красой Шчорсаў. Урэшце, каб прыйсці з букетам пуцовых кветак да брацкіх магіл у парку і пакланіцца памяці мірных жыхароў да звіна расстраляных у гады вялікай айчыны. А пакідаючы гасцінныя Шчорсы, узяць з сабою дарогу гаючай вадзіцы са шчорсаўскай крынічкі. З прыродай зліўшыся душою, мы едзем далёка за мора. Чужыя глядзець гарады, шукаем скалістыя горы, азёры з крыштальнай вады. І часта, так часта бывае, што мы ў смятлівым жыцці мінаем і не заўважаем красу сваіх родных мясцін. Прыязджайце да нас у Шчорсы, не пашкадуеце.